Мне б хацелася прапанаваць зараз з часоў даўніх, з часоў мінулых перайсці да ўжо зусім нядаўніх. Думаю, што вось гэтая дынаміка дазволіць нам трошкі ажывіцца. Я запрашаю да нас у студыю вядомага багаслова, гісторыка, вядомага, я магу казаць, і кнігазнаўцу Ірыну Дубянецкую, нашу калегу і сябра, з которой мы шмат ужо прымалі ўдзел у розных, у тым ліку кнігазнаўчых канферэнцыях на платформе Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Калі ласка, Ірына Михайловна Дубянецкая, старшы навуковы супрацоўнік Цэнтра гісторыка-філасофскіх і кампаратыўных даследаванняў Інстытута філасофіі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, доктар сакральнай тэалогіі з дакладам «Лонданскае выданне», «Лонданскае Евангелле. Пераасэнсаванне беларускай кніжнай традыцыі». Калі ласка. Вітаю, дзякую за прадстаўленне. Я пачынаю. У 2006 годзе мне давялося ўдзельнічаць у выданні кнігі, сучасныя кнігі, зроблены з прымяненнем ўсіх сучасных тэхналогій і кампутарных праграм, якая адначасова як бы падпадала ў плынь старадаўнай высокай кніжнай беларускай традыцыі. Кніга часткова зробленая ўручную з залатымі ілюмінацыямі, в раскошнай аксамітнай аправе, вышытыя бісерам, распісанай тэмпераю і алеем. Гэта друкавана рукапісная кніга пад назваю «Евангелі нядзельныя і святочныя». Была выдадзеная ў менскім выдавецтве «Наша будучыня» накладам у адзін асобнік. Гэта напрастольнае Евангелле рабілася для беларускай царквы ў Лондоне, як падарунак на 80-годдзе айцу Александру Надсону, рэктару беларускай каталіцкай місіі ў Вялікабрытаніі, аднаму з заснавальнікаў і нязменнаму кіраўніку лонданскай скарынаўскай бібліятэкі, святару, кніжніку, перакладчыку ўсходніх літургічных тэкстаў на беларускую мову, духоўнаму аўтарытэту многіх людзей з усіх куткоў свету. Сёлета споўнілася 5 гадоў, як яго не стала. І вось так, як Лондон стаўся месцам пастаяннага захоўвання Евангеліяў нядзельных і святочных, то і сама гэтая кніга, як унікальны твор мастацтва, атрымала сваю ўласную назву «Лонданскае Евангелле». Кніга ўтрымлівае чытанне з Евангеліяў падчас нядзельных і святочных багаслужбаў. У традыцыі ўсходняй царквы такое выданне завецца апракосам, ад грэцкага слова «апрактос», значыць непрацоўны, альбо нядзельны, святочны. Апракос – гэта тып лекцыянарыя, зводу новазапаветных тэкстаў для літургічных ужыткаў. Апракосы ўласцівыя візантыйскаму абраду. Лекцыянарыя вядомыя ад 5 стагоддзя, самыя раннія вядомыя апракосы належаць да 8 стагоддзя. Асноўнае адрозненне апракоса ад Евангеліяў як часткі новага запавету – гэта парадак тэкстаў. Яны ідуць не запар, а кавалкамі адпаведнымі парадку святочных чытанняў. Беларускія апракосы маюць згодны радавод. Яны сярод найстарэйшых беларускіх кніг і самых ранніх новазапаветных манускрыптаў. Падобна, што Біблія пачала распаўсюджвацца на беларускіх землях менавіта ў форме літургічна арганізаваных чытанняў з Евангеліяў. Так, найбольш раннія захаваных беларускіх кніг, знакамітыя Туровскае Евангелие 11 стагоддзя, гэта апракос. Таксама апракосам ёсць і Полацкае Евангелие, створанае на мяжы 12-13 стагоддзя і, магчыма, звязаныя з перапісчыцкай працаю манастыра, заснаванага Ефрасініяю. Прыкладна таго ж часу паходзіць і выдатна ілюмінаваны поўны апракос Аршанскае Евангелие. І цудоўныя ўзоры беларускай манускрыптнай культуры – гэта апракосы, якія мы ведаем як Лаўрышаўскае Евангелие, Мсціжскае Евангелие 14 стагоддзя, Друцкае Евангелие мяжы 14-15 стагоддзяў. Нашае лонданскае Евангелие імкнулася актуалізаваць традыцыю беларускага апракосу і як тып літургічнай літаратуры, і як кнігі з ручным аздабленнем. 8 жніўня 2006 году Александру Надсону спаўнялася 80 гадоў. А праз 2 гады 50-годдзя ягонага святарства. Абедзве даты былі манументальныя, і хацелася вельмі годна іх адзначыць. У траўні таго году я была ў Лондоне, і мы разам з тады д'яканам, а потым святаром і наступнікам айца Александра Сергеем Стасевічам задумалі ў якасці першага падарунку паспрабаваць стварыць напрастольнае Евангелие, бо ў ім была вельмі рэальная і даўная патрэба.
Вырашыўшы зрабіць Евангелие для літургічнага ўжытку, мы сутыкнуліся з праблемаю узору, на які можна было паперціся. Бо ўзору практычна не было. Вядомае напрастольнае святое Евангелие на весь літургічны год, якое выдаў у 1988 годзе у Торонто праваслаўны біскуп Мікалай Мацукевіч, не падыходзіла з-за вялікай колькасці хібаў як выдавецкага, так і тэкстуальнага характару. І да нашага Евангелія мы вырашылі абмежавацца фарматам апракосу. І ў кнізе, якую ў выніку Сергей Стасевіч уклаў, даўшы ёй назву «Евангелі нядзельныя і святочныя», атрымалася 4 раздзелы, куды ўвайшлі евангельскія чытанні на ўсе нядзелі літургічнага году, на нерухомыя святы гасподнія багародзічныя і асноўных святых, на ўсе дні вялікага і светлага тыдняў, а таксама ў васкросныя Евангелі, якія чытаюцца на ютрані. Што тычыцца саміх тэкстаў, то ў лонданскім Евангеліі па магчымасці ўжываюцца пераклады з грэцкай мовы самога айца Александра Нацана, якія ён рабіў, перарабляў, дакладняў, рэдагаваў разам з астатнімі літургічнымі тэкстамі, што ён вырабляў цягам 1960-1990-х гадоў. Аднак ягоныя ўласныя пераклады не пакрывалі ўсяго неабходнага корпусу тэкстаў, і часам ён ужываў пераклады Новага Запавету, зробленыя пераважна Лукашом Дзекуцем Малеем разам з іншымі, славутыя выдання «Новы запавет і псальмы» 1931 году. На працягу 1960-х гадоў менавіта з гэтым Евангеліем Лукаша Дзекуця Малея працаваў айцец Леў Гарошка, які адаптоўваў гэты тэкст для літургічнага ўжытку. Ён дадаваў уступныя моўныя звароты, якія дапамагаюць лёгка ўспрымаць неабходны кавалак як цэльны. Кшталту таго часу, у тыя дні, сказаў Господ гэткую прыповесць і іншыя. І плёнам гэтай працы сталася асобнае рэтапрынтнае выданне 1967 года ў Лондоне, якое звалося «Пракімены 8 гласаў. Апосталы і Евангелію» ў беларускім перакладзе для літургічнага ўжытку ў нядзелі і святы. І вось такім чынам у мяне было некалькі набораў перакладзеных тэкстаў, якія вельмі адрозніваліся па якасці беларускай мовы, па стылістыцы і па адносінах да грэцкага арыгіналу. І ўсе тэксты давялося згарманізоўваць, звяраць і выпраўляць, і я гэта рабіла паводле сусветнага стандарту крытычнага выдання Новага Запавету ў традыцыі Неслі Аланд. А беларуская мова таксама была згарманізаваная лінгвістычна і стылёва з максімальным захаваннем мовы айца Александра. Вось тэкст тэкстам, а кніга кнігаю. Я паехала ў Беларусь, не ўяўляючы, дзе, што, як мне рабіць, маючы менш як 2 месяцы на ўсё пра ўсё, вельмі сціплы бюджэт і нулёвы досвед. Падтрымала мяне найперш мастачка Алена Ткачова, з якой у нас было вельмі даўнае шчыльнае сяброўства і супрацоўніцтва, і якую вельмі шанаваў, цаніў сам будучы юбіляр. Яна прапанавала зрабіць аксамітную вокладку, вышытую бісерам. І гэта ідэя вельмі ўразіла. Але гэтага было мала. І вот канцэпцыя кнігі пачала крышталізавацца толькі тады, калі да справы далучыўся выдатны кнігавыдавец Зміцер Санько, галоўны рэдактар выдавецтва «Тэхналогія», які пагадзіўся забяспечыць выхад кнігі, папярэдне выказаўшы сумнеў, што гэта наогул магчыма. І вось 6-7 тыдняў мы працавалі практычна без перапынку. Алена вышывала вокладку, а я рэдагавала, рабіла карэктуру, выпраўляла пераклады і сама шыхтавала і вярстала ўсё ў кампутарнай праграме InDesign, якую я мусіла па ходзе і засвойваць. Алена абрала для вокладкі, ці хутчэй абкладу, традыцыйны беларускі стыль, пабудаваны на прынцыпе каляровага кантрасту. На брунатным аксамітным тле багаты арнамент у сіне-чырвона-залатой гаме. За ўзор яна ўзяла абраз Хрыстазбаўцы ў лонданскай капліцы святых апостолаў Петра і Паўла. Гэты абраз стаўся цэнтрам кампазіцыі верхняй часткі абкладу. А куды мне перашчоўкнуць? Так оно не націскаецца. Ніжняя частка абкладу. Ага, паспрабуем. Ага, дзякуй. Ніжняя частка абкладу уяўляла сабою шасціканцовы ефрасінеўскі крыж у шырокім абрамленні. І па кутах абедзвюх вокладак былі выявы з сімвалічных жывёлаў, звязаных з 4 евангелістамі. І вось
«Обличчя Христа», «Руки», книга у руках Христа и евангелисты, написанные алеем на полотне, а решта кольоровая вышивка бисером и стразами. Для книги была абраная тонаваная папера высокой шчыльнасці, якая нагадвае старажытныя пергаментныя манускрипты. У афармленні тытула і 5 шмут з тытулаў ужытыя выявы дрыварытаў з праскіх выданняў Францішка Скарыны 1517-1519 гадоў. Тое самае тычыцца 140 ініцыялаў, якія упрыгожваюць пачатак кожнага чытання. А праз усю кнігу тэкст абрамлёны залацістым арнаментам, складзеным з наборных элементаў віленскай друкарні Яна Карчана 1580-1611 гадоў. У кнізе 6 ілюмінацый ручной мастацкай работы. Перад кожным з 4 раздзелаў мініятуры аднаго з евангелістаў у гэтак званым літургічным парадку: Ян, Мацвей, Лука і Марк. Прытым першыя 2 разгорнутыя корпусам управа, а другія 2 ўлева, нібыта ўсе 4 знаходзяцца ў сумоўі. Пры гэтым Ян вылучаецца і паставаю, і колерам вопраткі ад евангелістаў, гэтак званых сіноптыкаў, Мацвея, Лукі і Марка. Кніга пачынаецца з авантытула і прысвячэннем. Гэтая кніга выдадзеная ў гонар айца Александра Нацана на ягонае 80-годдзе дзеля духоўнага пажытку верных на славу Бога ў Тройцы адзінага. Амін. Над тэкстам Алена Ткачова напісала тэмперай і сусальным золатам мініятуру 3 каралёў з дарамі, што вельмі адпавядала нагодзе. Апошняя бачынка таксама аформленая, таксама мае сваю віньетку і спіс імён усіх, што з любоўю і падзякую ахвяруюць кнігу айцу Александру. Дамінантныя колеры віньетак, як і вокладкі, сінія і барвовы. Яны размешчаныя ў кнізе сіметрычна не на асноўных старонках з тэкстам, а на старонках, прысвечаных адрасату. Першая размешчаная над тэкстам, а другая пад тэкстам. І такім чынам яны ўтвараюць інклюзію, такое ўнутранае мастацкае абрамленне для ўсёй кнігі. Так што атрымалася сапраўдная ілюмінаваная кніга ў традыцыі еўрапейскіх сярэднявечных манускрыптаў. Перад кожнай 6 ілюмінацый уклееная паўпразрыстая матавая калька, якая не толькі мае аберагаць мініятуры, але дадае шарму і некай таямнічасці самой выяве. Мастак Геннадзь Лойка ўпісаў пяром нумары бачынак дзеля захавання рукапіснага духу кнігі, і ён жа ўпрыгожыў адну старонку парою пераплеценых цмокаў. Апошняй фінальнай кропкаю сталася ушыванне ў каптал 4 багата затканых рознакаляровых закладак. Цалкам Евангелле было гатовае ўвечары свята перамянення 6 жніўня. Вось тут на выяве менскія аўтары гэтага Евангелля, это я і Алена Ткачова. А 7 я павезла яго ў Лондан, каб ужо на наступны дзень, 8-й дзень 8-го месяца, уручыць яго юбіляру. І вось тут сам юбіляр отец Александр і лондонскі аўтар гэтага Евангелля Сергей Стасевич. Рэакцыя айца Александра на гэту кнігу акупіла все выдаткі, все затраты. І вось апошняе, што хочу сказаць, што калі яна патрапіла ў царкву, пры вынасе на чытанні, у зіхценні лампад і свечак, бісер на вокладцы мігцеў і успыхаваў чароўным бляскам, і это само лондонскае Евангелие нібыта свяцілася знутры. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй, спадарыня Ірына, за вельмі эмацыйнае выступленне. Сапраўды ёсць пра што працягваць казаць. Вы бачыце, вельмі прыемна казаць пра пераемнасць традыцый старажытных кнігапісцаў, стваральнікаў даўніх Евангелляў, што працавалі ў 11-16 стагоддзях і которые працуюць сёння. Фактычна мы кажам пра выданне, пра друкаваную кнігу, але з іншага боку перад намі уручную створаны твор кніжнага мастацтва, который існуе, як сёння кажуць, на правах рукапісу. Таму вельмі цікавая аналогія, і сапраўды гэта шэдэўр сучаснай ужо кніжнай культуры. Я ўпэўнены, што
Можа быць, варта было б у свой час і паразмаўляць пра магчымасць экспанавання гэтага помніка ў Мінску. Нацыянальная бібліятэка была б шчаслівай, калі б у музей кнігі, напрыклад, можна было б зрабіць такую выставу. Я думаю, спадарня Ірына, мы да вас звернемся яшчэ з такой прапановаю аказаць садзеянне, звернемся да айца Сергея, можа быць, да бібліятэчнай рады у музеі бібліятэцы імя Францішка Скарыны ў Лондоне. І калі ўсё атрымаецца, то было б цудоўна, калі б мінчукі, беларусы здолелі ўжывую пабачыць гэты твор, сапраўды шэдэўральны твор ужо сучаснай кніжнай традыцыі. Я ўпэўнены, што такое знаёмства дазваляе казаць пра стварэнне новых арыенціраў для мастакоў кнігі. Таму дзякуй вялікі.